Усім прывітанне, гэта TikTok, бла-бла-шоу, у якім Алексей Сапрыкі, Якім Павел Свярдлоў даюць нырца ў стракаты свет відосаў з беларускага TikToku. Ну, Разам з вами, натуральна. здагадаліся ўжо Да. Хотя я хочу сказать, что у нас программка-то такая, не про вот это вот бегучие новины все, не про Лукашенко, не про вот все вот дроны в Слуцку. Хапае еўрарадыёпраграма, дзе пра гэта ўсё абмяркоўваецца, таму калі вы хочаце паглядзець штосьці іншае, чым вось гэта ўсю нагнетанне атмасферы, то калі ласка запрашаем да прагляду нашай праграмы. А мы тут про сэнсы, про іншае, да? І, канешне ж, пачынаем нашу праграму, як звычайна, з філасофскага відэа, якое задасць ёй настрой. Давайте паглядзім. Беларусы, не забывайцеся, што калі нават бульба можа стацца гарэлкаю, то вы дакладна можаце стацца тым, кім хочаце. Я думаю, то вы таксама можаце стацца гарэлкаю, да? Ну, вот такое натхняльнае, да? То бок, ты думаеш, натхняе? З аднаго боку, як бы бульба, з іншага боку, як бы гарэлка, калі яны могуць знайсці нешта агульнае, значыць, як бы всё магчыма ў гэтым свеце. Зрэшты, гарэлкаю можа стацца і всё, што заўгодна. Выгнаць з зэдліка можна самагон. Так это атрымліваецца, зумеры вынайшлі самагон просто на нашых вачах. Глядзіце, бульба можа стацца гарэлкаю. Все магчыма. Карацей, мараль такая, все магчыма ў гэтым жыцці, не пераймайцеся ні наконт чаго. Эксперыментуйце. Пачынаем. А ўласна, ведаеш, што такога я яшчэ ніколі не бачыў. Да, калі ўжо мы згадалі пра самагон, сябры, так вось вам нестандартны спосаб прымянення. Хаця такая падача практыкуецца ў лепшых рэстаранах па ўсім свеце. Лондона і Парыжа. Да, это называецца, мне здаецца, неяк фламбе. Фламбе. Нешта вось такое. Фламбе. І вось давайте паглядзім на фламбе па-камянецку. Па-камянецку. Глядзіце. Сальце. Ну тут уже зразумела, што яны задумалі, правильно? Бам. Ну, глядзіце. Вот разумееш, чаму падумалі, што самагон? Таму што гарэлка б так не загарэлася 40-градусная, а это... Самагон 90 градусная. Ну, 90 дакладна, 55. ну, можа, уже 56. Да. Так, ну, што будзе далей? Не, ну, гарыць, так. Атрымліваецца, у людзей просто няма патэльні. У прынцыпе, я думаю, недзе не памытая ляжыць. Не, але бач, яна адразу вось оп, і на хлебушак. З агня. На акраец, ну, на гэты, на кромачку. Да, ну, цікава. Але бачыш, такая атракцыя для турыстаў. Ну, удзіўляем гасцей з Зімбабве. Ну, я думаю, што госці з Зімбабве як бы не вельмі здзівіліся, таму што, ну, або яны паказвалі у іх там вогнішчы у гасцей з Зімбабве ёсць, я думаю. Дзе няма, і ты думаеш, можна запаліць агонь. Які жахлівы чорны жарт. Глядзіце, сябры. Чорны жарт? Што ты сказал? Ой, сябры, забудзьцеся, калі ласка, апошнія паўхвіліны гэтай праграмы. Будьце золотымі рыбкамі, сябры. Ну, тым не менш, вот, глядзі, развіваецца турыстычная галіна, да? Ну. Як бы прыдумляюць. Вот уже вам не просто сало, да, а вось мы вам гэтае сало прям падпалім, прям падсмажым на талерачцы, адразу на хлебушак, вот, натурпрадукт. Ну, яно адразу будзе такое, ведаеш, як... Шкварачка такая. Шкварачка, так. Да. Раней-то як было? Вогнішча, ты гэта маеш, студэнцкія часы нашы, да. Все там падсмажваць на вогнішчы, там хлебушак, сальца, і адразу ядуць. А цяпер ведаеш, што ў іх модна? Маршмэллоу падсмажваць так вось. Гэтых зумераў? Ну, гэтых зумераў на вогнішчы. Уяві сабе, все тое сама, палачка, толькі в канцы не сало с хлебушком, а зефирка. Да? А зефирка. Ну, что это такое? Воля. У эфире программа «Бумер и миллениал» осуджают зумеров. Ну, не завжди. Мы, конечно, захапляемся, але не ад всяго сэрца саберу. Так, ну працягнем тэму сала. Уласна, адкуль жа бярэцца
сала. Вось гэта вось... Вось гэта вось тое, што гарэла у талерцы. Давайте без лішніх словаў. Узгадваем словы песні «Бывайце здаровы, жывіце багата», каб сала у хаце кубламі вялося. І вось што кубламі, вось... Кубло нейкае... Ну, некае кубло. Вот, адмоўнае нават значэнне я з дзяцінства, так, з дзяцінства чуў гэта слово. Што ты там сваё кубло? Там, ці там варожае кубло. Ну, вот нешта. А тут у нас кубло... А тут вось кубло... Вельмі прыемна. Да. Самый главный холодильник у деревни. Да, самый главный шкафчик. Что это было? Пакуль яшчэ інтрыга. Это было что. И печально было, а калі ў ім усё кончалася. Откапывай, кончилось у нас. Что тут ляжит у нас? Багажник митрополита Илариона был. А тут ляжит у нас вот что. Глядя, кишмат. А, красота, да? Сало. Это была сальница. Кубел, кубелок, кубелец достаем. Шмат такого сала. С войска, добытого вот этими вот. И ножом. Вот это была ежа в деревне. Комментуй, так? Ці не было, да. Достал кусок. И печаль была тады, коли оно кончалось. А то кажут, что сало уже было невыводное, но было такое, да, комментуй, что оно уже и желтым становилось. Кто-то в банках хранил. Ну да, хранил прогорклое такое. Вялізным яшчыку. Ну, але соль, гэта ж натуральны кансервант, і у солі вельмі добра ўсё захоўваецца. Вогуле, я думаю, ведаеш, пачатак гэта відэо ў Калумбіі, калі глядзяць, у іх зусім іншыя эмоцыі такія. Так, нормально, гэта вы жывеце, а пасля так, што это у вас? Ну, конечно, бачыш, сколькі солі. Вон это его ящик пошло, наверное, я считал 90 килограмм соли. 90 пачек соли, да. Залаживаешь на низ ящика соль, наверх кладешь сало. Видишь, второго куска мали не видать, вон только где начинается, ну. Накладаешь сало между, засыпаешь тоже солью, и оно тебе лежит. И третий, я думаю, есть, и четвертый. Там, я думаю, хапае. Просто беларус не пакажа адразу сала. Да ж ведаеш, генетычная памяць яшчэ з часоў Другой сусветнай войны. А ты каментуй, солили у цябе раней, так ці по-другому солили. Ну, кто-то в банке солил. Як заўсёды, всем добра, моцнага здароўя. Мы пойдем обтрасем. Дякуем. И пойдем есть сало. Слухай, ну захацелася. Захацелася прям. Вось мы тут да каранёў прыльнуць і толькі сёння у нас відэа пра сала, што відаць нам вельмі не хапае, бракуе гэтага тут. Ну, я табе скажу, дарэчы, адно з важных адрозненняў Польшчы і Літвы. Што? Тут нешта нармальнага сала няма у Польшчы не дастанеш. А ва ўкраінскіх крамах? Ну, хіба ў украінскіх крамах. А ў Літве, калі ласка, у любую краму заходзіш і ёсць там, ну, так, сям, да. Вось, атрымліваецца і ў Беларусі, да, то бок вот наше великое княство літоўскае, да, наш абшар сальны. Бачыш, так сальныя заборы. Да. Сябры, каментуйце, ці бачылі вы ўвогуле калі-небудзь такі дэвайс, як бы сказаць, вельмі просты гаджет для таго, каб атрымаць на выхадзе шмат сала. Як казаў герой відэа, ці ў вас так салілі, ці неяк па-іншаму. Вось, конечно, в банках, я не ведаю, што ён мае на ўвазе, у нас ніколі не салілі в банках сала. Это нейкае вычварэнне, мне здаецца, абсалютна. Вось. А ў рассоле яшчэ ёсць, ведаеш, такое, калі ў вадзе робіць? У вадзе, у салёнай, да? Ну, так. Ну, рассол, это ж салёная вада, в прынцыпе. Да? Ну, можа быць, да. Можа быць. Карацей, а мяне гэтае відэа з Твиттера, конечно, відэа з Твиттера, з ТикТок сябра, видите, Твиттер сидзіць в подкорце. Боли. Да, вельмі радуюсь, таму што ўсё это захоўваецца ў вёсачках. Людзі, як это у продкаў было, пакон вякоў, па госця адпавядаюць тэхналогіі, вось все гэтыя прыёмчыкі. Ну, далі тут у нас на кантрасце. Ты думаешь? Сказал, да, вот с этой вот с Беларусі ад каранёў у
іншую Беларусь, якая такая... Такая вогненная тэма наступная. Всему свету такая, ах, Покажем. вы там, ах, мы вам зараз Кущ покажем. Да, вот есть и такие люди на нашей батьківщине. Вайсковые экспертки. Поглядим. Ой, ой, только не надо. Подставьте левую щеку, подставьте правую щеку. Нет, никаких щек мы тут подставлять никому не будем. Яна адмаўляе Это я про то, что хрысціянства, белорусы России провели бязбожніца. учение ядерных сил. И тут понеслась кривая в щавель, все завопили, все закричали, ай-яй-яй, ай-яй, что происходит. Ничего не происходит, все нормально, мы готовимся к тому, к чему должно быть готово любое вооруженные силы любой страны. Дать отпор в случае чего. Я, как гражданка Республики Беларусь, например, очень даже этому рада, потому что я хочу себя чувствовать уверенной и знать, что если кто-то сунется в нашу страну, то силы моей страны готовы. Они будут сидеть такие, что нам делать, что нам делать. Для этого и проводится учение. Поэтому кудахтайте сколько вам угодно, но знайте, что будем. если вы свой нос сюда всунете, то по этому самому носу и получится. Молодцы. Вот это да. Молодцы, Яна кому сказала? Я Тем, лічу. кто сунется? Нет, но Той, хто атрымае па носе. вот эти вот, якія з беларускім дзяржаўным і расійскім дзяржаўным сцяжком І сотачкай. і сотачкай, але не самагона, я так прачуваю. Ну что могу сказать? Вот такие настрои есть у Баявыя. грамадзянаў Беларусі. Баявыя настроі. Ну, я бы сказал, як бы баявыя. Вось. Хочацца вельмі, каб беларускае войска нешта з сябе уяўляла, я так разумею, гэтай жанчыне, Ну. і таму яна такая, ну, ядзерныя вучэнні правялі, цяпер, відаць, умеюць. Ось. Я вельмі цікава мне, як Базовы ўзровень. ядернай зброі будуць адказваць Да. такія разумнікі, которые Но, будуць адказваць ядернай і- зброі на нейкія там. Да, і на тое, як будуць адказваць на ядерную зброю, вось у прыватнасці у гэтай эксперткі не хапае, як бы вот ужо Далей. далей да разважанняў. Ланцужок не працягваецца. Вось у яе ланцужок заканчивается тым, што нехта суецца і у адказ леціць ядерная зброя, вучэнне якой правялі як добра, як класна. У прынцыпе, яно так і будзе, таму што далей хвілін за 10-15 баюся, што ўжо все і скончыцца як бы з такімі вот настроямі і такімі эксперткамі. Вось, а што да гатовасці беларускага войска, дык бачу навіну суперсучасная зброя, якая дазволіць збіваць дроны, так карацей такі УАЗик, у яго кузаў ёсць, значит, у кузаве УАЗика стаіць мужик і трымае такую, вот яна пагарочваецца, так, турель, это тачанка, это реально тачанка, толькі раней быў кулемёт, да, і конь, да? А цяпер што? А цяпер УАЗик, і вот накіраваныя ўверх аўтаматы Калашнікова, так 4 штукі, як бы. І вот можна іх так вот паварочваць, і там, я думаю, ёсць нейкая кнопачка, каб усе адразу размагніціць стралялі. Тут як бы такі прикол, што ну ёсць там павялічаныя магазины у аўтаматаў Калашнікова на 45 патронаў. Ну і як бы конец на гэтым. Нагадвае, не хачу нічога зноў крыўдзіць нікога, але нагадвае такі, ведаеш, з фільмаў, дзе афрыканскія паўстанцы супраць марскіх коцікаў змагаюцца з такімі самаробнымі ніцамі. Супраць дэсантнікаў, ну, а не супраць просто такіх марскіх коцікаў. Супраць марскіх коцікаў, то яны, я думаю, змаглі б. Вось, ну, карацей, камусьці наяўнасць ядзернай зброі на тэрыторыі Беларусі надае ачушчэнне бяспекі, да, і вот маральнай перавагі. Мне асабіста, калі я бачу тачанку сучасную супраць дронаў, спаліць сала. Хочется сказаць неспакойна мне з такім войскам за Беларусь. Вот ведаеш, што яшчэ робіцца ў Беларусі цяпер? Это называется дзіцячая мілітарызацыя. Я чуў нешта такое. Да, это вот все десятиклассники проходзяць зборы двухтыднёвыя цягам гэтага лета. Сур'ёзна? Да, і абяцаюць, што без вынікамі, да, не пераведуць у 11 клас просто, да, ну, это ж адзнака там па нейкім прадмеце, паводзіны, я не ведаю, прызыўная падрыхтоўка, да. Вось, і карацей, вось гэтыя дзеці
там недзе. А для больш маленькіх ёсць патрыятычныя клубы, як бы, да, і у гэтых патрыятычных клубах адзін з улюбёных выхаваўчых момантаў, як мы калісьці называлі на вайсковай кафедры, то стаяць на тумбачцы. Ну гэта ведаю. На такой мове это дзяжурства. Дневаль. Да, я нават, караульны. Вось можна так сказаць. Да, дневальны, караульны, вось гэта ўсё. І я так думаю, як гэта працуе. Ты, калі прывучаешся стаяць і ты мусіш стаяць. Вот табе загадваюць. Вот тут вот стой, да? І ты калі вот прызвычаюся, нармальна ўжо пачаў на это рэагаваць, значит ты, все ўжо, як бы, не трэба думаць, трэба стаяць. А вот цяпер пастой на 3 метры ў бок. Вот я камандзір твой. Добра, да чаго мы гэта гаворым? Да наступнага роліка. Да наступнага роліка. Як жа? І тут нам патрапілася відэа, у якім акурат параўноўваюцца ўсе гэтыя беларускія вучэнні з дзяцей, якія проста скончылі 10 класаў адукацыі з каралеўскім каравулам у адной паўночнай краіне, менавіта ў Даніі. Давайте паглядзім. Професіянальная, бачыце, каравульная. Апрануты прафесіянальна, але трошкі малавата. Ёсць пытаннечка, да? Это ўвогуле нейкія не могуць. Бачыш, вось стаіць, галаву трымае, роўненька. І музычка, ты заўважыў, як адразу стала такая патрыятычная. І, значит, нам нужна одна победа. До речі, это зусім по-іншому оригінал-то песні. Это под гитару співали, ось... Белорусский вокзал? Белорусский вокзал, да. Вось, і што ператварылі. Як бы, нават па гэтым можна зразумець, якая вот розніца паміж тымі людзьмі, якія пісалі гэтыя песні, прыдумлялі, як яны гэта бачылі, і тым, як гэта выглядае цяпер. Што гэта ператварылася так? Што, каго вы выбіраеце? Выснова тут такая ж, як з папярэдняга роліка. У іх там загніваючы Еўропе. Ледзьве ходзіць гэта каравульная. Абы што? Это зачапі яго, дык паваліцца. Ці там падзьмі. А тут бачыш дзяўчынкі. Да. Стаяць, як, не ведаю, як дрэвы, магутныя дубы. Каментары ёсць такія, конечно, типа, вот наши бы дзяўчынкі, да на Берлін, да за паўгадзіны, карацей, за 3 дні. Вот. Але ёсць розныя. А што за 3 дні яны зробяць? Я так не зразумеў, але, вот... Праграмы у Берліне, мы яшчэ пагаворым сёння. Это не выпадкова было, сябры. Але каментары ёсць розныя. Я вот зачытаю каментар ад дзяўчыны, якая 2 гады была дневальнай у ганаровым карауле, вось у гэтым самым у Брэсце. Без выходных? Але піша нам дзяўчына, спадзяюся, што адпускалі час. Зробіць, окей. Піша, я разумею, што это іншая краіна, іншыя традыцыі. Я люблю вандраваць, даведвацца пра культуру, асаблівасці іншых краінаў. То бок, вот людзі, якія не стаялі ў гэтым карауле ў Брэсце, яны такія, давайте абаслём датчан, давайте вот вам сапраўдны караул покажем. Людзі, якія стаялі такія, да вообще-то, ведаеце што, мы разбіраемся, это нічого, нормально. Все добра. Вось, яшчэ пішуць. Вы параўноўваеце розныя культуры, месцы, у якіх заступаюць караулы. І ўвогуле мэта гэтых караулаў розная. Гэта некарэктна з вашага боку. Я ў сваім жыцці бачыў некалькі каравулаў. Я бачыў Яўген караулаў. Бачыў у Швецыі каралеўскі каравул, як мяняўся, вельмі такое цікавае відовішча. У Лондоне каля Букінгемскага палацу таксама застаў гэтую змену. Так. І бачыў пост нумар 1. Дакладней, не пост нумар 1. Ведаеце, у Менску ёсць, калі гэта абеліск, плошча Перамогі, называецца пост нумар 1. І у нас у школе былі мае аднакласнікі ў тым ліку. Хадзілі і там стаялі як гэтыя слупы.
Ну, і яны трэніраваліся у нас на школьным падворку стаяць роўненька. Стаять, я тебе скажу роўненько. Это еще поучиться. Это еще поучиться. Это еще цяжэй, чым ляжаць роўненька. Хотя лежаць роўненька ввогуле, мне здаецца, не вельмі цяжка. Ну, зрэшты не. Вось. І скажуся, што это вельмі розная рэч. Вельмі розная. Да, сябры. І не гэтай мілітарыйскай вайсковай рыторыкі не ведаюць. І звярталі вы ўвагу, але стала я навокал вельмі шмат. І ўсё гэта, калі шчыра, мне вельмі не падабаецца. Працягнем тэму параўнання Беларусі і Еўропы. Да, ад мясцовага жыхара. Атрымаецца, мясцовы жыхар паўсюль і ў Еўропе, і ў Беларусі. Да, але вот на гэтым прынамсі ён так сябе пазіцыянуе. Да, жыве ў Еўропе і расказвае, як тут у Еўропе жывецца. І вось крамы берлінскія ты не здарма згадаў. Я так разумею, што месца дзеяння Брусэль ці нейкі бельгійскі горад усё ж такі, мяркуючы па кантэксце. Можа быць, але давайте вот паслухаем, пра што ж мы кажам, каб вы сфармировали уласнае меркаванне. Ребятки, я вам отвечаю. Да, вот. Работать тут отлично, но жить никогда. В Беларуси езжу в Европу, работаю там. Короче, если кому нужны вакансии, пишите. И знаете, я вот скажу вам свое мнение. Так. Здесь в Европе, ну, все в Беларуси привыкли, что там одежда из Европы, там, да, там машины гонят из Европы, что-то там из Европы. Я вот тут живу. Ну, вот часто вот так вот, да, здесь посещаю на долгое время, и я скажу честно, здесь такие колхозники все. Я нават спыню на слове колхозники. Калі калгаснікі. Калі ў Беларусі, у Еўропе першы калгас быў створаны? Імя, не ведаю, Франца Фердынанда. Ну, неяк так магло б быць у альтэрнатыўнай рэчаіснасці. Але я хочу сказаць, да мне вот заўжды муляе, калі нехта кажа калгаснікі. Типа, калі чалавек працуе ў калгасе на зямлі, гэта некая абраза. Да, ну сур'ёзна, хлопча. А ты часам што, як бы дальнабойшчык, відаць, які-небудзь, да? Так калі мы будзем задолбалі ці дальнабойшчыкі ў нейкім такім дальнабоі, да, в нейкім сэнсе, да? Паваротнікі не ўключаюць. Вот, карацей, не трэба калгаснікаў-то абражаць. Это людзі, якія хлеб, да, сала соляць у кублах. У кублах. Вось, так што тут ужо бачна, што эксперт з душком нейкі, да? Сваіх не паважае. Жоўтае сала. Пра чужых. Жоўтае сала. Ты еў жоўтае сала? Бывала. З зямлі падымаў? Ладно. Погнали далее глядеть. Шматье, вот это вот все. Вот эти люди, они восхищаются вещами, которые уже устарели у нас в Беларуси. У вас в Беларуси. 15, да, лет 10-15 назад, как будто... Слушай, я пробачу, я еще раз спыню. Вот на вещах, которые устарели. Так только что он нам казал, что все с Европы везут в Беларусь. Речи, вопратку, машины. А самі, атрымліваецца, ходзяць... Вот тут нейкі прям парадокс, цывілізацыйны падвох нейкі, пастка, да? То бок яны нам згружаюць все самае новае і моднае, каб мы плацілі за это грошыкі. А самі жывуць са старым. А самі, типа, вот апранаюцца... Зрэшты, ведаеш, ёсць такая тэорыя, ёсць такая вельмі добрая гіпотэза кшталту, што ну, все новае, гэта абы што. Ну, бо створанае оно як? Больш танна, абы як. Больш танныя матэрыялы выкарыстоўваюцца, менш экалагічна. Каб хутчэй змяніць гэтую рэч, бо все на кансумерызм хутчэй больш выпрадукаваць і гэтак далее. А раней, разумееш, раней рабілі рэч. Гэта была рэч. Ну, то мы не паспалітая. Так. Яны карыстаюцца гэтымі, ведаеш, там нейкія там патэльні 70-х гадоў, яны былі там лядоўні, не веду, машыны, все носіць. Наш тикток-эксперт, ён гэта не ўхваляе. Да? Але насамрэч мы таксама заўважаем, што ну, не ставіць за мэту еўрапейцы быць, скажем так, іконамі
стылю. Ну, Нехта, вядома. безумоўна, апранаецца з густам, але збольша, што было, тое апрануў, пашоў на вуліцу, там, я не ведаю, Смецце крам, выкінуць. прыкінулся неяк там, Ведаеш, это- абы, ведаеш, трусы не тырчалі Ну. з-пад чого-небудзь З-пад там. трусоў, што З-пад каб трусы з-пад трусоў. абы. нічога не Не тырчала. торчали. Вот. І Ведаеш, як бы, гэта всё як у в нас такі жарты, што трэба смецце вынесці, трэба пры поўным парадзе. Прычепурыцца. Ну. Да? А ў Еўропе піжаму нацягнуў. Можа, Ой, нават просто не здымаеш Ну. і ідзеш смець. Ладно, давай. Давай далей. Налево глядзім, що там. Они обсуждают такие вещи, которые, ну, просто уму непостижимы. И это вот все наши какие-то эспаты, которые уехали там давно уже куда-то в Европу. Там переехали в Бельгию, в Нидерланды. Они все такие ограниченные. Ну, не Ах все. ты есть гнида. исключения. Ну, Не честно, все, есть исключения. ну не Есть все. очень умные, интересные люди, конечно же, да. Но, в частности, ну, меня окружают... Ось, мне здаецца, що це було что ключове. одежда здесь. Что вот эти вот в магазины зайдешь. Сейчас, кстати, в Беларуси сенсей закрыли, в курсе, да, там из-за того, что там... нашли А що какие-то здарилося? некачественные вещи. Здесь заходишь в этом в Антверпене, в H&M Антверп. какой-нибудь, какие-то магазины эти, господи, ну такое говнище продают. Просто, я не знаю, ну это же... Добра, што ў Беларусі ХМ И очень закрылі. много людей, которые, вот белорусы живут здесь, в Бельгии, реально многие хотят вернуться в Беларусь. Не, Потому что ну, у нас и хотят, обслуживание ясно. на хорошем уровне, да. Я то есть думаю, нам вас там чакаюць. еду Да нормально. не тому, подают, что и обслуговывание, именно блин, а тому, что с там людьми родима, общаются нормально. хлопчик. Пиздец. Мы на родиму хотим. Элементарно даже в магазинах, вот Корочки знаешь, нам вот налей. вот линия идет, когда ты продукты выкладываешь, линия товара. Ты просто ставишь свой товар, они в такой степени дикие колхозники, они как будто не успевают, они тебя подталкивают, Ну, они хитруцца. пихают свой товар, миксуют вместе с твоим, что-то орут, Ну, кашляют это тебе в лицо, неприемно, блядь. конечно. Такие уже Не, калі конченые. кашляюць твар. В Беларуси, конечно, Не в твар кашляют. никто не Тут очень много кашляет. разных Да. стран Упевнены? здесь. Поэтому Ну. да. 100%. Я не знаю, замечали ли вы это или нет, но меня это реально напрягает. Это очень жестко напрягает. Ну, що я можу сказати? Бачиш, Так треба дома бывать частей. Треба дома бывать Навошта не ты гостем. так, навошта так напружвацца, слухай, Напружвацца, ну, да. вяртайся і працуй у Беларусі. Навошта вось гэта ўсё сябе, вось сябе высілак сябе гэты рабіць. Да, закинули нейкага дыверсанта. Працаваць там. Каб ён- А кепска жыць. Або, ведаеш, ну тут просто вельмі шмат парадоксаў у ягоных словах. Ну, або гэта такая іронія. Rage bait. Ну. Або гэта разлічана на людзей, якія могуць паглядзець гэтае відэа і падумаць: не, все, не поедзем у Еўропу. Навошта нам гэта? Но І працы больш застанецца у гэтага а ён же на пачатку відэа хітрага беларуса. прапановаў вакансій. Вакансіі Так нейкі што прапановаў, да. таксама тут не сыходзіцца. Ну, карацей, вельмі цікавы персонаж. Будзем сачыць за ім. Мы сочым. Так, ну наступнае відэа таксама пра Еўропу, Мгм. але Ад нашага старога знаёмага. да, ёсць нейкі кантраст. Гэта аккаунт «Смотри Лукашенко», Мгм. аккаунт, які паказвае Еўропу Таксама дзесьці таму самому гледачу, у тым- які у- у гэтай Еўропа не можа. у тым праехаць. рэгіёне дзесьці вось Бенілюкс. Ну, трудно сказаць, можа Нямецчына. Ну, я наколькі памятаю па ягоных папярэдніх відэах, ён у Нідерландах дзесьці. Ну, давайте поглядим. Вот такие вот в Европе есть ларечки без продавца, короче, смотрите, вот берете, ложите туда денежку, я так понимаю, туда стрелочка, и вот перчик, помидорчики, все как надо, все как вы любите, смотрите, какие помидоры, какой Что ты желтый всё здоровезный полапал болгарский руками? перец. Ну, так по Вот, пакетах, 2 евро, ладно. я не знаю, что это, перец, наверное, и евро помидоры, я так предполагаю, но можно с переводчиком понять. Вот такая вот Европа, вот такая вот, продавцов нету, смотрите, нету нигде. Ну так это просто люди ў Еўропе скончыліся, это ж ясно, як бы у Зараз- беларускай зараз прапаганде ведаеш, раз такі. 3, 2, 1. Скандал, беспрацоўе ў Еўропе дасягае Это не беспрацоўе, это беспрадаўцоўе. Беспрадаўцоўе, Нема прадаўцоў. Вось, Бачыш, вось калі сур'ёзна? Ну. Так што все на чэснасць? даверы, На на давер? даверы, так. Вот, типа, хочаш, кладзі еўра, хочаш... І ніякага штучнага інтэлекту няма. Бачыш? А можа быць ёсць, можа быць там насупраць усталяваная камера. А, і Хто не паклаў еўра, таму дэпартацыя. Бо я багата такіх відэа бачу. Ну, відаць, гэта такія фермерскія гаспадаркі, якія дзесьці побач
ёсць гэтыя палеткі фермерскія, і яны прадаюць все свае прадукты, і гародніну, і, можа быць, яйкі, нейкую малочную Ну, прадукцыю. правильно, то бок стаяць там няма часу, Няма няма часу, бо людзей, яны зноў жа, да? працуюць на палях. Щоб наймаць кого-небудзь. Так, ну, а яны вот раз на дзень прыходзяць раніцай, загружаюць тавар, увечары забіраюць то, што засталося, і у касу Грошкі. таксама забіраюць. Так. Цікава, што з падаткамі, конечно, у гэтай сітуацыі. Але, ну, ладно. Пакінем гэта на Як падатковай інспекцыі. Да, падатковай інспекцыі есть там у Бенілюксе. Ну, вяртаемся ў Беларусь, хаця таксама тэма беларуская, еўрапейская тэма вандровак і тэма Футбола. рэлігіі. І футбола. І футбола. Футбол і рэлігія. Хутка чэмпіянат свету по футболе. Як яны звязаныя? Да сённяшняга дня я думаў, што толькі праз каманду універсідат католіка з Сан-Паулу, з Чылініц. Да, ну адтуль крыці. З Лацінскай Амерыкі. Аказваецца, все ёсць дома. Дома у нас таксама футбол свои. плюс религия дома, сябры. Кто сказал, что священники скучно живут? Вы знали, что чемпионаты по мини-футболу среди католических священников проходят по всей Европе уже много лет? А это команда наших священников, которая представляет Беларусь на этих соревнованиях. Беларусь впервые поехала на чемпионат Европы в 2011 году в польский город Кельце. Тогда там было 11 сборных. Беларусь заняла последнее, 11 место. Но это было только начало. Через 3 года, в 2014 году, мы уже принимали чемпионат Европы в Беларуси. В Лиду приехали 13 сборных. И наша команда заняла 4 место. Лучший результат в истории. А на последнем чемпионате в польском Люблине в феврале этого года мы были 8-ми из 18 стран. На протяжении всего пути с командой работали 3 профессиональных тренера на разных этапах подготовки. Сейчас мы тренируемся в Новогрудке. Сборная объединяет священников со всей Беларуси. Играем товарищеские матчи в основном с семинаристами, иногда с молодежью из католических приходов. И знаете, каждый выход на поле – это не только про спорт, но и про братство. Поддержите нас лайком, если желаете нам новых побед и достижений. Я так тебе скажу, про братство, але не про сестринство. Ну, где жаночая команда? Ну, а так увогуле круто, конечно, что вот есть такая движуха, некая такая, в принципе, не публичная, довольно подпольная, але, не, напольная, ладно, напольная, як это, футзал, выдатна. Вось, да, і як бы все это працуе, не глядзіш на тое, што каталіцкіх святароў як бы прыгнічаюць у Беларусі апошнім часам, шмат прэцэдэнтаў, і не працягваюць ім акрэдытацыі, каб служыць там у іх парафіях і так далее, але вот ёсць аддушына. Нават Беларусь у 2014 годзе прымала чэмпіянат. Хто гэта ведаў, сябры? Ніхто гэтага не ведаў. А яны 4-е месца між іншым занялі. І ніхто не ведаў. Ну, хоць цяпер даведаліся, я лічу, ўжо добра. Карацей, рады ад усяго сэрца нават, але, калі шчыра, не пакідае думка, што ўсё ж такі беларускія святары жывуць даволі сумна. Потому что вот этот комментарий таким голосом... Ну, бо, я думаю, что чемпионаты довольно редко проводятся. Ну, бачу, 11-й год, там, 14-й, 18-й. Потренироваться есть час. Бачу, 3 тренера професійныя працуюць. Тоже не индустрия, она вот нормальная. Вось, карцей, удачи, хлопцы. Я блукаў па прасторах тыктока і наблукаў на одно цікавае відэа, якое мяне вельмі моцна расчуліла, можа быць, таму што я сам стаў бацькам. О, Алексей, віншую. Вось, але гэтая вось, ну, некая існасць ад дзіцяці Ксюшы і Артёма з гурта Нові Бэнд, но мне падалася вельмі шчырай, і я заклікаю паглядзець проста гэтае відэа і... Ну, давайте яго паглядзім. Я лічу, што мы дом там, дзе вы. Ну, заўсёды, нават калі вы зараз са мной побач, то заўсёды я люблю з вамі быць. Я шчаслівы, калі я пад апекаю вас. Я баюся памерці. Не хачу заўсёды памерці. Боюся, что я буду один без вас, что вы помернете так же. Заўсёды люблю, калі Барса выигрывае. Люблю, калі вы побач. Люблю мамин пах, люблю татин пах. Яшчэ мне приносит радость вода. Потому что, калі мне вельмі хочется пить,
я достаю воду, то я завсёды тоді усміхаюсь. Зараз хочу воду. Дякую. Бувають люди злі, бувають люди добрі. Злі завсёди сперечаються з собою, кажуть дрянне слово, воюють, забивають. Щоб стати добрим чоловіком, треба відчувати любов і повагу до життя. Я думаю, що треба бути терпливим, добрим, ділитися треба. Людей так само не треба забивати. Пісні так само можна співати, щоб людям радість приносити. Ну, вуснамі немаўля кажа ісціна. Ну, мне што сцешыла, што беларускамоўны хлопчык ад нараджэння, мяркуючы па ўсім беларускамоўны. Такіх насамрэч не вельмі шмат. І што Ксюша і Артём не толькі... Браво. Да, вот не толькі іх публічная частка жыцця звязаная з беларускай мовай, беларускамоўнай творчасцю, да, але вот і ў сям'і яны таксама размаўляюць па-беларуску, і, ну, это шчыра. Вот. Ну і, конечно, тое, што вот хлопчык кажа, такія вот не, ну, рэчы, под кожным словом базовая рэч. Давайте, сябры, просто звяртаць увагу на такія добрыя рэчы. Так, і не крыўдзіць нікога. Ну, яшчэ ведаеш, што трэба рабіць? Што? А зараз нам раскажа моўны блогер, не умоўны, а моўны блогер Васіль Яченко. Давайте паглядзім. Сёння я ішоў праз поле дзьмухаўцоў і раптам зразумеў, што я ўжо даўно не дзьмуў дзьмухаўцы. А гэта неабходна, каб заставацца маладым. Дзьмухайце, дзьмухаўцы! Сябры, каб заставацца маладым, дзьмухайце у дзьмухаўцы. Просто можна што-небудзь дзьмуць, я б сказаў. Вось так, без намёкаў. Але можна і дзьмухаўцы. Гляжу на Васіля, сидзіць такі малады, в поле з дзьмухаўцамі. Ну, бачыце, і жыццё цудоўнае. Цудоўнае жыццё, Паша. Сябры, трэба радавацца простым рэчам. У нас, конечно, сёння такая добрая праграма. Ну, хаця не вся. Не вся. Але мы з такіх пазіцый, вот, агульначалавечых. Вот. Так ёсць. Радавацца простым рэчам, жыць, расціць дзяцей і пажадана, конечно, без ядзернай зброі, хто б што не казаў. Алексей Сапкін. І Павел Свердлоў. У свежым выпуску праграмы «Тык-ток», які вы толькі што паглядзелі. Пішыце каментары, ставьте ставьте падабайкі, подписывайтесь на нас і да сустрэчы.